Вітаю вас, калі доўга ўзірацца ў мінулае, можна ўгледзець постаці тых, з каго пачыналася краіна і ты сам. Менавіта таму мы не спыняем вандровак, бо там наперадзе чакае безліч новых адкрыццяў. Будзем спасцігаць нястрачаную спадчыну разам. Распачнем фальклорную экспедыцыю нумар 383. Рушым наперад у мінулае Пружанскага раёна. Ад'язджаў міленькі, як цвіла каліна, плакала, рыдала, плакала, рыдала молода дзяўчына. Плакала, рыдала, плакала, рыдала молода дзяўчына. Плакала, рыдала молода дзяўчына за сваім міленькім хлопцем маладзенькім, што даўно відала. За сваім міленькім хлопцем маладзенькім, што даўно відала. Ты не плач, не рыдай, горкі слёзы не лій. Десь мене чекає, десь мене чекає конік мой вороний. Десь мене чекає, десь мене чекає конік мой вороний. Наш рух у бок заходніх межаў, мінаем адлегласць у 300 без аднаго кіламетру і дабіраемся ў вёску Аранчыцы, што непадалёк ад Пружанаў. Тут будзем сагравацца ў гасціннага калектыву «Бабіна лета» і, канешне, паглыбляцца ў мінуўшчыну паселішча. Разам з тым у сталічнай студыі гуказапісу распачынаецца працэс адраджэння даўнішняй народнай песні. За гэтую місію ў адказе кампазітар Сяргей Сухамлін і спявак Альберт Скараход. Альберт, Сяргей, вітаю вас. Вітаю, Аксана, вітаю і вас, нашы паважаныя тэлегледачы. На першы погляд, паміж музыкай і спортам мала аднолькага. Але ж толькі не ў нашым выпадку. Як такое магчыма, сёння традыцыйна не толькі паслухаем, але і ўбачым. Альберт, приветствую тебя в нашей студии. Приветствую. Тебе досталась, на мой взгляд, интересная песня. Ты послушал аранжировку, как тебе? Очень хорошая. По крайней мере, для меня впервые вот такое сочетание народно-фольклорной темы или песни с современным взглядом. Понятно. Я знаю, что у тебя есть свои идеи по поводу аранжировки, да? Ведь ты тоже, я знаю, ты тоже коллега мой, композитор. Я люблю гитарную музыку вообще, и наигрывая на гитаре, мне показалось, что лучше будет, когда будут, ну, модуляции будут, это раз, а самое главное, будет немножко поменять, чтобы были разные стили. Основная специальность у меня — это гитара, поэтому нам с тобой повезло. Мне повезло, что есть такая песня, в которой я могу поиграть на гитаре. Ну, и я надеюсь, что тебе понравится. Да, я вот послушал, мне очень понравилось, по крайней мере, современно и свежо. Альберт Скараход, спявак, спартсмен, кампазітар, майстар спорту міжнароднага класа, кіраўнік тэатра спорту і песні «Дельта-шоу», арганізатар і капітан футбольнай каманды зорак эстрады, тэатра і кіно «Арт Старс». Ішла, ішла я на короваєць, да і несла ж я коробку яєць. Ой, перейшли ж мене хлопці, та і побілі яйця в коробці. А що ж тепер будемо робити? З чим коровай будемо месити? Ох, суседка, где ж ты ходила так долго? Мы ж каравай уже замесили, да ў печь посадили. Сядай з намі, Ну, то й адпачывай, добре, що будзем. каравай уже готовы. Давайте песню поспеваем. О, посидим, Давайте. паспяваем, пакуль каравай пячэцца. Коровай в печі грає, заслонку отпирай. Ну, а шишечки рогочут, бо на припече хоч. Старшая коровайниця, не сиди. Як я і абяцала, распачынаем экскурс у мінулае вёскі Аранчыцы Пружанскага раёна. У 16 стагоддзі пры вялікім князе Вялікага Княства Літоўскага Жыгімонце Аўгусце тэрыторыя цяперашняй вёскі была аддадзена за заслугі перад айчынай шляхціцу Аранцу. У 1560 годзе Аранец пабудаваў на гэтай зямлі драўляны палац на мураваным падмурку, вакол якога пасадзіў сад. Менавіта ад таго часу пачала называцца вёска Аранчыцы. Ой, і правда заседзеліся. А чую пахадзіць. Ну. Пайду глядзець, можа, ўжо спёкся. Давайте, глядите. Я бы в печи опалив плечи, ко мне сыр и масло, мое тело сгасло. Ой, паглядзіце, жанчыны, Ой, прыгожы які каравай удаўся у нас. Удався. Ну, дасть Бог им Хороший, жыццё у да. маладых удасца. Высокий, хороший. Хороший, каравай. Высокий, коровай высокий, аж под самые облаки. Положите коровай на столе, на тонком белом полотне. Палажыце пакуль на стол, а я тым часам века прынясу. Ну, нехай пастыне наш Хай каравай. остынет каравай, хай. Традыцыйна прыпыняем рух і завітваем у мінскую студыю. Дарэчы, усе абрады, што мае калектыў «Бабіна лета», былі адноўленыя са словаў колішняй кіраўніцы Тацяны Піліпаўны Пушко. Адметнасць аранчыцкага каравая ў тым, што пеклі яго менавіта для маладой. Адсюль і ўсе атрыбуты, звязаныя з гэтым. Падобны стваральны працэс адбываецца і ў студыі гуказапісу, так што давайце завітаем да Сяргея Сухамліна і Альберта Скарахода. Ад'язджаў міленькі, як цвіла каліна. Плакала, рыдала, плакала, рыдала малада дзяўчына. Алик, мы записали с тобой первый куплет. Вот как ты думаешь, как второй куплет? Он должен быть по динамике более энергичным или пока оставим его в развитии вот таким? Не, можно таким оставить, да, потому что тут, в принципе, просто смена ритма, она уже говорит о том, что песня движется уже дальше. Я понял. Хорошо. Прежде чем мы начнем записывать, я хотел бы тебя спросить вот что. Скажи, пожалуйста, с тех времен, когда ты был очень популярным, хотя ты и сейчас популярный артист, ты стал двигаться больше или меньше? Стал двигаться умеренней, Но активнее. но активно, да. Ну, а мы пока пишем нашу песню дальше. Поехали. Вось вам века, надежник, і горох, і жито. Рабіце ўсё, што трэба. Несете каравай, ви несете, положите каравай ви на житі, положите каравай на горосі, коб нашим молодим повелося. Положите каравай на горосі, коб нашим молодим повелося. Благословите, люди добрые, Вашему дитяти караваю убирать. Хай Бог благословит. Благословите, люди добрые, вашему дитяти каравай убирать. Хай Бог благословит. Благословите, люди добрые, вашему дитяти каравай убирать. Хай Бог благословит. Гасцюем мы гэтым разам у Аранчыцах Пружанскага раёна. Дык вось, пэўны час маёнтак князя Аранца належаў шляхетнаму роду Іжыцкіх. Пасля ў якасці пасагу адышоў Ігнацію Ляжэнскаму, афіцэру паўстання Касцюшкі. Дарэчы, ягоны партрэт у мундзіры вісеў у Аранчыцах да 1939 года. У Ляжэнскіх было два сыны, Казімір ды Фердынанд. Дык вось, менавіта Фердынанд і ўладарыў пэўны час на гэтых землях. Падчас паўстання Кастуся Каліноўскага адзін з трох ягоных сыноў Севярын змагаўся на баку паўстанцаў за незалежнасць свайго краю. Вакол маёнтка быў вялікі парк на 5 гектараў, ад якога, на жаль, захаваліся толькі фотаздымкі. Пойду в садочек, Сорву я листочек, да й повыстилаю милого слядочек. Да й повыстилаю, Каб пташки не убили, каб моего милого други не любили. Одна полюбила, Да й причаровала несоленой рыбы, вечерять давала. Убирайце ў добры час як у людзей, так і у нас. Няхай Бог благословит і дасть шчасце, і долю, і хлеба у волю. Каб былі здаровыя, як вада, багатыя, як зямля, каб адзін аднаго шанавалі і нас, старых, не забывалі. Ну, пачнем у добры час, але спачатку хай нашы караваніцы раскажуць, як яны печ тапілі, ды цеста мясілі. Каб жыццё ў маладых было гладкім, то Добра. па ўсём сяле бегалі, шукалі, каб гладкія былі дровы ўсе. А тесто мы месили не кулаками, а руками да пальцами, каб молодая не ходила с синяками. А калі памылі рукі, то воду вылівалі пад самую урадлівую вішаньку, каб жыццё маладых было багатым. А калі будуць дзяліць каравай, маці, глядзі, каб вось гэту ружу і галубкі маладая сабе забрала. І, ну, няхай больш малады з'есць гэтай ружы, галубкоў, тады, кажуць, усё жыццё будзе любіць яе. Короваю наш раю, я тебе убирай. Рожками беленькими, перстенками золотым. І яшчэ крыху інфармацыі, што распавялі мне ў Аранчыцах Пружанскага раёна. Пеклі каравай зазвычай перад вяселлем у пятніцу, а то і ў чацвер. Бо калі раптам ён не атрымаецца, падгарыць ці трэсне, а гэта кепскі знак, то каб быў час спекчы новы. На ролю каравайніцаў запрашалі выключна жанчынаў замужніх і заможных, і ні ў якім разе не разведзеных і не ўдоваў, каб маладыя ўсё жыццё жылі ў пары. А вось упрыгожвалі каравай зазвычай маладыя дзяўчаты. Мы вернемся да абрадавай ідзеі, толькі пацікавімся, наколькі ладзяцца справы ў кампазітара Сергея Сухамліна і спевака ды спартсмена Альберта Скарахода. Плакала, рыдала малада дзяўчына за сваім міленькім хлопцам маладзенькім, што даўно кідала. Так, отлично, мы записали еще один фрагмент. Ну и поскольку по логике вещей, я так понимаю, столько, сколько будет у нас меняться ритм, столько мы будем делать разных частей, да? Ну да. Динамических. Да. Хорошо. Алекс, скажи, пожалуйста, стал ли ты писать сейчас больше песен, чем ты писал их, ну, когда-то, там, скажем, какое-то время назад? Конечно, естественно. Я стал писать гораздо больше и стал писать именно на стихи. Если раньше я писал, как у нас в музыкантов говорят, на пишь какую-то рыбу, типа на сербско-хорватско-английском языке, и потом поэт пишет стихи, то теперь у меня немножко другая моя волна. Я пишу, отталкиваюсь только от стихов. Но я стихи еще и выбираю, те, которые мне близки по душе. Ну а мы продолжаем, мы не будем пробовать, мы сразу запишем еще один куплет нашей песни. Поехали. Але ж, мае даражэнькія, каравай убіраюць не толькі выпечанымі кветкамі, але яшчэ і папяровымі, і жывымі. Ну, калі вясной ці летом. Вось бачыце эту белую кветачку? Яна абазначае дзявочую чысціню, і яе трэба першую ставіць. Ой, пачакай, пачакай, суседка. Мне маладая казала па сакрэту, што яна хоча, каб у яе быў першы сынок. А каб гэта здарылася, трэба першую кветку ў каравай палажыць у мужчынскай шапцы. Ну, дык так, вось я лажы. мужыкову прыхапіла, зараз надзену і кладу першую кветачку, каб у маладой быў першы сыночак. Абавязкова збудзецца. А я положу две кветачкі. А знаете, для чего это? Ну. Каб у нашай маладой былі две девочки. Дай Боже, хай будзе дзетак многа ж трэба, каб было ў сям'і. А я вось яшчэ пасыплю гэты дробненькія кветачкі. Кажуць, як паставяць перад дарэннем каравай на стале перад маладымі, то трэба, каб хуценька маладая іх прапалола і кінула на гасцей. Тады яе дзеткі будуць хуценька і чыста гаварыць. А я яшчэ пасыплю дробныя кветачкі лёну. Гэта для таго, каб маладая добра прала, швидко ткала, бело бяліла і хораша хадзіла. Месячынку ясны, які ты прекрасны, спусціся з неба, як ты нам трэба, посвіці ясненько, коб було відненько, коровай квяціці, дзецям долі просіці. Калі каравай дзеляць, то кавалкі до конца не рэжуць, не адрэзваюць, а пакідаюць у гэту скарынку, што на самым нізе. Кажуць, трэба, каб малады падошву утаптаў, добрым гаспадаром стаў і хату прыдбаў. О, гэта падошва. Наш каравай хороший, хороший, бо хорошие коровайницы месили. Наш каравай высокий, высокий, бо высокие коровайницы кветили. Наш каравай веселый, веселый, бо веселые коровайницы кветили. Наш каравай богатый, богатый, бо богатые коровайницы кветили. Працягваем паглыбляцца ў мінулыя вёскі Аранчыцы, што ля Пружанаў. Дык вось, людзі распавядаюць, што некалі пан Аранец быў на паляванні, але нічога не злавіў, моцна стаміўся, сеў пад дубам адпачыць і задрамаў. Прыснілася яму Маці Божая і кажа: «Хутка тут вялікая вёска з'явіцца, добра было б, каб ты тут недалёка царкву пабудаваў». Адбылося гэта, па легендзе, ў 1564. У гэтым жа годзе на тым месцы, дзе прыснілася пану Маці Божая, пабудаваў ён драўляную царкву. У 1914 замест даўнішняя драўляная была ўзведзена новая каменная. Асвяцілі царкву ў гонар узвіжання крыжа Гасподняга. Кажуць, калі разабраць падмурак цяперашняй аранчыцкай царквы, то можна знайсці корч таго самага дрэва. Дарэчы, храму летась споўнілася 455 гадоў. Ой, на лугу, на лужочку, ой, на лугу, на лужочку пливут гусі у радочку, у радок пливут. Моя маці бідно жила, моя маці бідно жила, мне посагу не зложила, ой, не зложила. Чи то таких кумов брали, чи то таких кумов брали, що мне щастя не жадали, ой, не жадали. Я на ганочку стояла, я на ганочку стояла, русу косоньку чесала, косу чесала. Слухайце, а дзе ваш гаспадар дзеўся? Ага. Чым он у клоччы вярцеўся? Трэба яму сорам, маці, нам гарэлкі даці. Ой, зараз, зараз прыйдзе за жанчын. За такі каравай трэба нас Грошы ж лічы. А, так, Гаспадар, дзе ж ты? Іду, іду, нікуды я не дзеўся. Дзякую вам, каравайцы, за такі прыгожы каравай. І вось вам за добрую працу грошы і бутэлька. О, гэта дзякуем. Не толькі каравай. На горелки принес. Ох, сват, сваток, подари платок, а за этот платок поцелую разок. Что за я, что за я, что за мастерица? Шила милому штаны, вышла рукавица. Ты послушал, как тебе наши записанные? Я думаю, что неплохо, неплохо. Но прежде чем мы пойдем на коду, у меня к тебе еще один вопрос. Есть ли у тебя какая-нибудь твоя личная примета спортивно-музыкальная, которая помогает тебе выходить на поле, выходить на тренировки и выходить на сцену? Наверное, сама вера в то, что ты делаешь, потом любовь к своему собственному делу и желание не то что побеждать, а желание участвовать в процессе, в любом, в спортивном, в музыкальном, быть востребованным, быть нужным людям. И впереди у тебя очень важное событие. Да, впереди у меня большой юбилейный мой праздник. Это мой юбилейный день рождения. И плюс 30 лет той моей группе, с которой я начинал свое творчество. Это группе «Дельта». Я просто уверен, что все твои фанаты, все обязательно должны собраться на этот концерт. А нас ждет с тобой финал этой песни. Он будет традиционен. Мы немножко замедлимся и сделаем упор на лирику. Вось и завершился процесс трансформации народной песни и наше гостяванне на упрыгожванні каравая у Аранчыцах Пружанскага района. Мы оцениваем вынік супольнай працы кампазітара Сергея Сухомлина и спевака Альберта Скарахода. И сустракаемся праз тыдзень. Поедем у Тышкавічы Ивановскага района на захапляльны вясельны абрад цыганы. Абяцаю, там дакладна не засумуеш. А ўсе цікаўныя могуць паслухаць і ўбачыць абрады і песні ў нескарочаным выглядзе на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Абавязкова завітвайце. Ад'язджаў міленькі, як цвіла каліна, плакала, рыдала малада дзяўчына. Плакала, рыдала малада дзяўчына. Плакала, рыдала малада дзяўчына. За сваім міленькім хлопцам маладзенькім, што даўно кідала. За сваім міленькім хлопцам маладзенькім, што даўно кідала. Ты не плач, не рыдай, горкі слёзы не лі. Здесь мяне чакае конік мой вараны. Здесь мяне чакае конік мой вараны. Конік мой вараны і хороша збруя. Оставай здорова, моя чарнаброва, ты дзяўчына моя. Оставай здорова, моя чарнаброва, ты дзяўчына моя. Ад'язджаў міленькі, як цвіла каліна. Плакала, рыдала малада дзяўчына. Плакала, рыдала малада дзяўчына.